Я свинка Пеппа. Гэта мой маленькі братик Джордж. Гэта моя мама свинья. А гэта тата свин. Свинка Пеппа. Таямніцы. Сям'я Пепы глядзіць улюбёную тэлепраграму. Дэтэктыў Бульба. Я дэтэктыў Бульба, самы знакаміты дэтэктыў у свеце. Калі ласка, дапамажыце, дэтэктыў Бульба. Я нідзе не магу знайсці кветку. Ваша кветка у вас на галаве. О, дзякуй, дэтэктыў Бульба. Так проста я б змагла. Несумненно змагла б, Пепа. Тата, калі я вырасту, я стану знакамітым дэтэктывам. Джордж таксама хоча стаць дэтэктывам. Калі вы хочаце стаць дэтэктывамі, вам патрэбныя капелюшы. Дэтэктывы заўсёды носяць капелюшы. Цяпер вы падобны да запраўдных дэтэктываў. Таксама нам патрэбная тая цікавая рэч, што робіць усё вялікім. Павелічальнае шкло. Здаецца, яно ляжыць у шуфлядзе ў кухні. Вось, сапраўднае павелічальнае шкло. Ух ты! А як ім карыстацца? Трэба накіраваць яго на рэч, якую хочаш павялічыць. Цераз павелічальнае шкло рыбка выглядае большай. Можна мне? Ого! Цераз павелічальнае шкло вочы Джорджа выглядаюць велічэзнымі. Дэтэктыву таксама патрэбная таемная гісторыя, якую трэба разгадаць. Тата, а што значыць таемная? Таемныя гісторыя тыя, якія дэтэктывы паспяхова разгадваюць. Скажам, знаходзяць страчаныя рэчы. Напрыклад, мы можам знайсці дыназаўра Джорджа. Ён заўсёды губляецца. Дыназаўр. Спадар дыназаўр на месцы. Тады давайце пашукаем твае акуляры, тата. Ты заўсёды іх губляеш. А сёння яны са мной. Так нецікава. Няма ніякіх таемных гісторый. Дазволь мне стварыць для цябе таямніцу. Калі ласка. Зараз тата свін створыць таямніцу. Так, што на стале? Рыбка, мішка, клоун у карабцы і спадар дыназаўр. Правильно. А цяпер паглядзіце на іх уважліва і пастарайцеся запомніць. Рыбка, мішка, клоун у каробцы і спадар дыназаўр. Запомнілі? Так. Добра. Цяпер вам трэба пачакаць крыху звонку. Я паклічу, калі скончу. Здаецца, тата падымаецца па лесвіцы. А цяпер спускаецца да нас. Гатова. Цяпер можна ўваходзіць. Штосьці адсутнічае на стале. Скажыце, што? Спадар дыназаўр тут, і рыбка, і клоун у карабцы. Значыць, каго няма? Мішкі! Правильно, няма мішкі. Вы малайцы, Пепа і Джордж. Гэта было зусім не цяжка для нас, знакамітых дэтэктываў. Але гэта толькі палова разгадкі. А дзе мішка? Ой, а я не ведаю. Зірні на падлогу. Што гэта? Гэта крыхі торта. З дапамогай павелічальнага шкла пабачыць крыхі торта вельмі проста. Цікава, напэўна, мішка еў торт. Гэтыя крыхі вядуць сюды. Мішка з'еў шмат торта. Крыхі прывялі ў пакой Пепы і Джорджа. Ну вось, крыхаў больш няма. Дзе мы знойдзем мішку? Спытай у мяне што-небудзь. Але я магу адказаць толькі так ці не. Добра. Мішка ў гэтым пакоі? Так. Мішка ў ложку Джорджа? Не. Мішка дзесьці вышэй? Так. Мішка ў маім ложку! Малайчына. Таямніцу разгадалі. Ты яшчэ хочаш стаць дэтэктывам, калі вырасцеш, Пепа? Быць дэтэктывам даволі цяжка. Наступным разам я хачу сама ствараць таямніцы. Як ты, тата.